Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Сяніцын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Новыя гарызонты. Дэлегацыя Гомельшчыны наведвае Чалябінскую вобласць России. Адказны час. 26 мая пройдзе першы цэнтралізаваны экзамен. Шукаем таленты. Белтэлерадыёкампанія абвясціла аб правядзенні 5-го сезону папулярнага шоу «Фактор Бай». А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Калі адлегласць не перашкода, амаль 2500 кіламетраў пераадолела дэлегацыя Гомельшчыны для наладжвання новых партнёрскіх сувязяў. Дэлавыя і бізнес-колы паўднёва-ўсходняга рэгіёну Беларусі наведваюць Чалябінскую вобласць России. У прыватнасці вытворцы мяса-малочнай прадукцыі правялі перагаворы з прадстаўнікамі гандлёвых сетак Расійскай Федэрацыі. Абмеркаваныя пытанні паставак беларускай прадукцыі на паліцы чалябінскіх магазінаў. Апрача таго, дэлегацыя Гомельшчыны наведала шэраг прамысловых прадпрыемстваў. Бакі абмеркавалі магчымыя накірункі супрацоўніцтва. У нас действительно есть определенный интерес работы в Челябинской области. Поскольку мы производим у себя гусеничные трактора, мы хотели бы попробовать поработать с Челябинским тракторным заводом по проекту создания совместного трактора для сельхозработ. Определенные наработки уже есть в этом направлении. Мы движемся по этому пути. И параллельно рассматриваем вопрос создания бульдозера производства Челябинского тракторного завода с частичной локализацией у нас на площади. Поэтому интерес взаимный есть перспективы, нужно просто серьезно поработать в этом направлении. Визит делегации Гомельшчыны у Чалябінскую вобласць России завершается 23 мая. Рэспубліканскае свята «Апошні званок» сабрало ў Гомелі лепшых выпускнікоў Беларусі. Традыцыйна мерапрыемства праходзіць менавіта ў маладзёжнай сталіцы. А ў 2025 годзе гэта Гомель. І сёння тут сабраліся каля 2000 таленавітых, маладых і амбіцыйных выпускнікоў. У насычанай двухдзённай праграме гасцей цырымонія ўскладання кветак на алеі герояў, урачыстая лінейка, дыскатэка і святочны салют. Як адзначалі заканчэнне школы лепшыя, сюжэт Ганны Кустачовай. Апошні званок для кагосьці гэта проста словы, а для іх момант, які застанецца назаўжды ў памяці. Насычаная двухдзённая праграма пачалася з вялікай гісторыі. Алея герою 44 памятныя дошкі з імёнамі, якія нельга забываць. Мы стоим тут на аллее героев и принимаем эстафету силы духа, стойкости, которую нам передали наши деды, прадеды, все те, кто воевал. Это очень, это гордость наша. Мой прадедушка Дорошевский Федор Иванович, он участвовал в войне, он прошел все ужасы войны от начала до конца. Его наградили множеством медалей, и это моя гордость. Я хочу нести это и дальше, рассказывать всем. Наступны пункт – урачыстая лінейка, на якой найлепшых выпускнікоў, пераможцаў міжнародных і рэспубліканскіх алімпіяд, конкурсаў, спартыўных спаборніцтваў, турніраў узнагародзілі каштоўнымі падарункамі і прызамі. Яна Болдырава прыехала з Магілёўскай вобласці. Сярод лепшых аказалася дзякуючы перамогам на шматлікіх конкурсах. Дзяўчына марыць звязаць сваё жыццё з навукай. Плануе паступаць у Беларускі дзяржаўны універсітэт. И для меня, как для любого выпускника, попасть сюда – это большая честь. Сюда не попадают обычные дети. Это за определенные награды, заслуги. Я являюсь победителем олимпиад по учебному предмету биология, капитан команды интеллектуальных игр. Также увлекаюсь музыкой, и другими науками, скажем так. Свята працягнулася ў лядовым палацы, дзе гасцей здзіўлялі інтэрактыўныя пляцоўкі, фотазоны і дзіцячыя тэлестудыі. Гэта выдатны шанец адпачыць і забыцца на час аб экзаменах. Дарэчы, у 2025 годзе здаваць атэстацыйныя іспыты будуць больш за 55 тысяч выпускнікоў 11-х і больш за 100 тысяч выпускнікоў 9-х класаў. Проявили себя в учебе, в спорте, в творчестве, были активистами общественных, молодежных организаций. И, конечно, для всех их и оставшиеся 56 тысяч ребят, которые сегодня выпускаются из наших школ, это первый шаг во взрослую жизнь. Он волнительный, ответственный, но мы верим в то, что впереди все успешно сдадут и централизованный экзамен, и поступят в наши и университеты, и в колледжи. Пасля выдатнікаў вучобы чакала забаўляльная праграма. Арганізатары падрыхтавалі дыскатэку і запрасілі выступіць перад лепшымі выпускнікамі краіны папулярных у маладзёжным асяроддзі артыстаў сучаснай беларускай эстрады.
Нагадаем, што апошнія званкі ў школах Беларусі пройдуць 24 мая. Выпускныя вечары запланаваны на 13 чэрвеня. У гэты ж дзень 11-класнікі атрымаюць атэстаты і сертыфікаты ЦЭ. Ганна Кустачова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Аднаўляльныя і другасныя рэсурсы для Беларусі – гэта золата, якое ляжыць пад нагамі. На гэта прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко звярнуў увагу на нарадзе па пытаннях абыходжання з адходамі і выкарыстання другасных матэрыяльных рэсурсаў. Гомельшчына з'яўляецца прамысловай вобласцю, таму характэрна значнае ўтварэнне адходаў вытворчасці. На хімічным заводзе распрацоўваецца новы падыход да іх перапрацоўкі. Падрабязнасці далей у сюжэце. 26,5 мільёнаў тонн і плошча ў 100 гектараў. Такія гомельскія горы. Уяўляюць яны сабой двухводны сульфат кальцыя. Гэта 97% і 3% прымесяў. У іх складзе ёсць як рэдказемельныя металы, так і кіслотныя рэшткі ад вытворчасці фосфорнай кіслоты. Переработкой отходов мы занимаемся порядка уже 50 лет. Здесь у нас большие наработки. Основное производство – это гипсовяжущие. На мой взгляд, не технологические проблемы, а больше экономические. Двухводный сульфат кальция, он на 20% состоит из кристаллической воды. И для того, чтобы его привести в гипсовяжущие, ее нужно испарить. Это очень большие затраты и, соответственно, удорожание конечного продукта. Хімічным заводам распрацавана свая ўласная тэхналогія, якая дазваляе скараціць скіданне фосфагіпса ў адвалы на 15% ад агульных аб'ёмаў. В том году Минский технологический университет разработал для нас и белорусской цементной компании технологию получения искусственного гипсового камня. То есть данная технология нужна прежде всего цементникам для замещения природного гипсового камня. В данный момент на Кричев цементошифер монтируется установка, которая будет брать у нас гипс и перерабатывать для себя в искусственный гипсовый камень. Гэта дазволіць знізіць частку адходаў і адразу адпраўляць на перапрацоўку. Па даручэнні прэзідэнта будзе адбывацца вывучэнне расійскай тэхналогіі па здабыванні рэдказемельных металлов з фосфогипсу. Гомельский химический завод за год образует порядка 800 тысяч тонн отходов. Это отходы фосфогипса. В том числе в рамках реализации стратегии планируется увеличить извлечение вторичных материальных ресурсов, в том числе по итогам проведенных исследований определено наличие редкоземельных металлов в составе данных отходов. Планируется провести работы по совершенствованию технологий, внедрению данных технологий на данном промышленном предприятии с целью извлечения редкоземельных металлов. Пару месяцаў таму ў Расію адпраўлены пробы рэдказемельных металаў для праверкі магчымасцяў перапрацоўкі. А рэалізацыя праектаў па вытворчасці гіпсазмяшчальнай сыравіны плануецца ўжо ў гэтым годзе. Владислава Галабокіна, Владислав Козлоў, телерадиокомпания «Гомель». 26 мая для выпускнікоў Гомельскай вобласці стане важным і хвалюючым днём. У гэты дзень стартуе першы цэнтралізаваны экзамен. Сёлета больш за 8 тысяч маладых людзей, якія завяршылі школу, адправяцца ў пункты здачы экзаменаў, каб пацвердзіць свае веды і паступіць ва ўніверсітэт. Падрабязнасці далей у сюжэце. Навучэнка сярэдняй школы нумар 11 Дар'я Барыскіна хоча стаць урачом і паступіць у Мінскі медыцынскі універсітэт. Больш за 3 гады дзяўчына старанна рыхтавалася да здачы профільных прадметаў для паступлення і ўжо 26 мая пойдзе здаваць першы з іх – хімію. Конечно же, волнение будет присутствовать всегда, даже если уверен на все 100%. И волнение с каждым днем все сильнее и сильнее, потому что понимаешь, что это шаг в будущее, это возможность поступить в вуз мечты, и это влияет на твою будущую карьеру. Падрыхтоўка да экзаменаў – складаны і адказны працэс, які патрабуе шмат сіл і цярпення. Ключавую ролю ў паспяховай здачы экзаменаў адыгрываюць настаўнікі. На працягу ўсяго навучальнага года яны дапамагалі вучням падрыхтавацца, падтрымлівалі выпускнікоў псіхалагічна. Мы, в свою очередь, стараемся их поддержать, стараемся им помогать. Помощь наша не только в плане поддержки словесной, но также мы с ними очень много занимаемся. Занимаемся на уроках, занимаемся на дополнительных факультативных, индивидуальных занятиях. Поэтому я уверена, что мои учащиеся не подведут
Бацькі выпускнікоў перажываюць не менш навучэнцаў. Яны разам з імі прайшлі ўсе этапы падрыхтоўкі, ад рэпетыцыі да фінальных выпрабаванняў. У думках яны ідуць на экзамен разам з дзецьмі, адчуваючы тыя ж пачуцці хвалявання і надзеі. Валерия в этом году заканчивает 11 класс. Конечно, для нас это такой волнительный этап, но мы ее поддерживаем, мы все время рядом, стараемся создать атмосферу такую легкую, чтобы она не испытывала лишнего стресса. Тэрміны правядзення ЦЭ застаюцца нязменнымі ў параўнанні з мінулым годам. Падрыхтоўка пунктаў правядзення тэсціравання таксама засталася без змен. Главная задача всех нас, организаторов, это чтобы централизованные экзамены состоялись для детей в безопасных и комфортных условиях. И, в принципе, все ресурсы для этого есть, все организовано. И мы надеемся, что эта кампания, как и предыдущая, пройдет в спокойном і штатным режиме. Падчас экзамену выкарыстоўваць гаджеты забароняць на ўсёй тэрыторыі пункта правядзення тэсціравання. Іх неабходна здаваць яшчэ на этапе прапускнога кантролю. Таксама ў ліку дзяжурных у аўдыторыях не могуць настаўнікі-прадметнікі. Другі цэнтралізаваны экзамен 29 мая. У гэты дзень свае веды правераць таксама больш за 8 тысяч абітурыентаў. Пасля завяршэння ўсіх экзаменаў пачнецца апрацоўка вынікаў і уступная кампанія ў вышэйшых навучальных установах. Рэзервовыя дні для навучэнцаў, якія не змаглі прысутнічаць у асноўныя дні цэнтралізаванага тэсціравання па ўважлівых прычынах 21 і 23 чэрвеня. Алеся Гурын, Ганна Кустачова, Ігор Марышенко. Телерадиокомпания «Гомель». Машины з агучкай, камп'ютарныя выкрайкі і аўтаматычны параманекен. У Гомельскім каледжы бытавога абслугоўвання адкрылі абноўлены цэнтр кампетэнцыі швейнага профілю. Новае абсталяванне дазваляе павялічыць хуткасць работы, а таксама скараціць колькасць магчымых памылак навучэнцаў. Напрыклад, у гэтых швейных машын кожную функцыю суправаджае галасавая падказка. Іншыя ўзоры ўражваюць таксама. Автоматическая петельная машина для выполнения петель в мужских рубашках, женских блузках, халатах. Ранее мы выполняли эту работу вручную, размечали петли и выполняли за один прием одну петлю. Изделие приходилось перемещать. В данный момент управление всего одной педалью. Нажатие одной кнопочки выполняется целый цикл петель. От 1 до 5 программируется машина. У складзе мадэрнізаванай кузні касцюмаў некалькі лабараторый з сучасным абсталяваннем. Асноўныя з іх дэкаратыўнага афармлення, вільготна-цеплавой апрацоўкі і вырабу. Амаль ва ўсіх працэсах задзейнічаны камп'ютарныя тэхналогіі. Центр компетенции очень красивый, очень интересно сидеть вот с нейросетью работать. Выкройки мы делаем на компьютере, потом распечатываем, приклеиваем на ткань и вырезаем. То оборудование, которое сегодня у нас находится, оно нисколько не уступает оборудованию предприятий. Поэтому, конечно, в первую очередь можно смело говорить, что значительно возрастает качество подготовки специалистов. Если ежегодно у нас проходит обучение порядка 250 человек, то на этот год у нас уже запланировано 300 и более человек, а в следующем году я уже говорил, что мы еще больше увеличим пропускную способность. У гэтым годзе ў цэнтры запланавана навучанне выхаванцаў 6 профільных устаноў вобласці і аднаго з каледжаў Бабруйска. Акрамя таго, на гэтай базе будзе ажыццяўляцца перападрыхтоўка работнікаў прадпрыемстваў і майстроў вытворчага навучання. У народзе яго называюць цёплым заступнікам, апекуном земляробаў і падарожнікаў, сімвалам міласэрнасці і дапамогі. 22 мая хрысціяне ўзгадваюць Мікалая Цудатворца. Дата гэта звязана з перанесеннем мошчаў святога. Дзеянні адбываліся ў 1087 годзе, калі купцы з Бары перавезлі мошчы святога з Малой Азіі ў Італію, ратуючы хрысціянскую святыню ад нападаў мусульман. Перанесенне святыні суправаджалася шматлікімі цудатворнымі вылечваннямі хворых, што выклікала яшчэ больш глыбокую павагу да святога Мікалая. Ён асабліва шануецца ў праваслаўнай царкве. Яшчэ пры жыцці свяціль стварыў нямала цудаў. Сваімі малітвамі выратаваў горад Міры ад голаду, дапамагаў маракам, якія танулі на судах, выводзіў са зняволення ў турмах нявінна асуджаных. Да святога звяртаюцца таксама дзяўчыны з малітвамі аб сямейным шчасці і дабрабыце. Это особый день для нашего монастыря, Никольского монастыря, особый день для всех православных людей, я бы так сказал, потому что нет, наверное, ни одного христианина в мире, который бы не был знаком с этим человеком. Свое земное служение проходил в далекой
от нас земле. Это территория современной Турции, тогда это была Византийская империя. Город Мир или Кийский, старинный, побережье Средиземного моря. Там остались руины храма, где служил батюшка. А мощи святого Николая находятся сейчас в Италии, в городе Бари. Бары, партовы горад на поўдні Італіі, з'яўляецца цэнтрам аднаго з самых папулярных хрысціянскіх турыстычных маршрутаў. З 11 стагоддзя мошчы хрысціянскага святога знаходзяцца ў мясцовай базіліцы свяціцеля Мікалая Цудатворца. Часіца мошчаў святога ёсць і ў Гомелі, у Свята-Мікольскім мужчынскім манастыры. Наши кадры – наша адказнасць. Прэзідэнт Беларусі падпісаў указ, згодна з якім павышаецца роля наймальніка ў галіне працоўнай міграцыі. Дадзены дакумент па праве можна лічыць своечасовым. Толькі за першыя 4 месяцы 2025 года у Беларусь прыехалі працаваць больш за 12 000 чалавек. На Гомельшчыне замежнікаў прымае 258 арганізацый. Аб абавязках наймальнікаў і дадатковых умовах для мігрантаў матэрыял Тацяны Пеменёнкавай. Покі рамёнаў Дон Масамбан Зузі Шанталь на кухні гомельскага кафе працуе ўжо каля 2 гадоў. Дзяўчына прыехала ў Беларусь з Конга, моўны бар'ер пераадолела праз 11 месяцаў пасля прыезду. Потым і паспрабавала уладкавацца на працу. Я учусь в Гомельский государственный технический университет Сокова. Я на 2-й курсе. Жить в Гомель. Я люблю Гомель. Это тихая города. И безопасная страна, я люблю Беларусь. В жизни это все нормально здесь, а погода это тоже нормально, климат работы это тоже нормально. Замежнікі працуюць не толькі ў сферы грамадскага харчавання, дзяржаўныя арганізацыі таксама прымаюць да сябе, бо працоўныя рукі ніколі не бываюць лішнімі. У цэхах вядучага камбайна-будаўнічага прадпрыемства сёння можна знайсці 5 мігрантаў. Усе прыехалі з суседняй Украіны. В 2022 году пришел на работу. Занимаюсь сборкой, слесарно-механосборочными работами. Адаптировался на самом деле просто. Коллектив принял меня с добротой, с пониманием. Условия труда меня вполне устраивают. Зарплату платят стабильно. Новы указ, падпісаны прэзідэнтам, прадугледжвае і больш разгорнутую зону абавязкаў наймальніка. У асабістасці адаптацыя ў калектыве, вытворчае навучанне і нават умовы пражывання мігранта. Арганізацыі прадастаўляюць інтэрнаты, месцаў завяраюць спецыялісты, хапае. Патрэбна толькі сабраць неабходныя дакументы. Они проживают в комнате, где 2-3 человека. У нас секция, в секции проживает 10 человек. Все условия созданы. У человека есть кровать, тумбочка, шкаф, стол, кухня на этаже. То есть все, что нужно, мы для них создаем. У нас работает жилищный отдел. Необходимо собрать пакет документов перед тем, как заселиться в наше общежитие. Специалист объясняет, человек понимает, что от него требуется, собирает пакет документов, приходит, и в течение где-то там недели он может уже заселиться в общежитие. Згодна з указам з'явяцца дадатковыя умовы для саміх мігрантаў. У прыватнасці замежны грамадзянін, які працуе, павінен валодаць дзяржаўнай мовай. Цяжкасці перакладу не павінны станавіцца перашкодай для якаснага выканання працоўных абавязкаў, а ад гэтага беларусы не будуць адчуваць дыскамфорт. В советское время на сельмаше работало 1000 вьетнамцев. И ни у кого никаких вопросов не возникало. Если люди нормальные, иностранец или не иностранец, значит, пускай работают. Если это хороший человек, почему ему должно быть плохо в нашей стране? У меня нейтрально. Люди должны работать везде. Люди все нормальные, хорошие. А плохие бывают тоже везде. И за границей у нас. Ну, пускай приезжают, не вижу проблем. Указ прэзідэнта – гэта даведнік як для наймальнікаў, так і мігрантаў. Такія меры павысяць увагу працадаўцы да спецыялістаў, якія прыбылі з-за мяжы. У сваю чаргу замежным работнікам будзе нашмат прасцей асвоіцца як на працоўным месцы, так і ў краіне. Тацяна Пеменёнкава, Валерий Гапанько, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель». Белтелерадиокомпания обвещает о проведении 5-го сезону популярного шоу «Фактор Бай». Новые таленты будут шукать по всей краине. Можешь спевать и хочешь стать зоркой? С таким питанием команда «Фактор Бай» звертается до всех людей, кто лічыць себе таленавітым. Для удзелу необходимо подать заявку и провести на живое прослухивание. Артисты паспрабуюць доказать себе и публице, что на сцене залогом поспеху адначасова з вокальными дадзенамі з'яўляецца шчырасць, харызма и душевная цеплыня. У Гомелі
Гомелі адбор запланаваны на 13 і 14 чэрвеня. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Гомеле семейная пара распространяла интимный контент. Материалы муж с женой снимали у себя в квартире. Видео и фотоизображения со своим участием они размещали в интернете, а также за донаты вели онлайн-эфиры и стримы. Суд приговорил каждого члена семьи к 2,5 годам ограничения свободы. Мобильные телефоны, с помощью которых снимался контент, конфискованы в собственность государства. Также с пары взыскан преступный доход в общей сумме около 64 тысяч белорусских рублей. В Житковичском районе произошло ДТП. Нетрезвый бесправный водитель двигался на мотоцикле по автодороге, подъезд к деревне Пласток от трассы граница России Гомель-Кобрин. Не справился с управлением, съехал в кювет и опрокинулся. В результате травмы получила девушка-пассажир двухколесного транспорта. Стоит отметить, оба передвигались без мотошлемов. Не обошлось без ДТП и в Гомеле. На проспекте Октября женщина-водитель, управляя автомобилем БМВ, наехала на 10-летнего пешехода, переходящего проезжую часть дороги в неустановленном месте. В результате подросток получил телесное повреждение и был госпитализирован. В Гомеле мужчина пострадал у себя дома. Находясь по месту жительства по улице Богдана Хмельницкого, горожанин работал электроинструментом. В результате попадания искр на предметы одежды произошло их загорание. Мужчина потушил огонь при помощи подручных средств. Пострадавший самостоятельно обратился в учреждение здравоохранения. С телесными повреждениями он был госпитализирован. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности и выполняйте требования к проведению огневых работ. В случае пожара звоните по телефону 112. В Гомельском районе пенсионерка перевела заработанные на криптобирже деньги мошеннику. Под его руководством женщина осуществляла торговлю на трейдинговой бирже. Заработав более 8,5 тысяч белорусских рублей, пострадавшая решила вывести деньги с виртуального кошелька. Она перевела всю сумму на карт-счет, который ей предоставил злоумышленник. После этого связь с ним была утеряна, как и деньги пенсионерки. По данному факту возбуждено уголовное дело. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. В Гомеле в зале бокса «Гоцор» единоборств стартовало первенство Республики Беларусь среди молодежи до 23 лет. В течение 5 дней спортсмены будут бороться за право выступать в финальном бою и стать победителем. Девушки определят лучших в 12 весовых категориях, юноши в 13. Спортивная подготовка участников не ниже первого спортивного разряда. Формула боя 3 раунда по 3 минуты. Белорусский спортсмен Илья Шиманович одержал победу на втором этапе плавательной серии Mare Nostrum 2025 года, который проходит в Барселоне. В первый день соревнований в Испании лидер нашей мужской команды завоевал золото на полтиннике брасом. Показал результат 27,7 секунды и на считанные доли секунды опередил итальянцев Людовико Виберти и Никола Мартинегги. У женщин на 100-метровке брасом обладательницей бронзы стала белоруска Алина Змушко, которая преодолела дистанцию за 1 минуту и 7 секунд. А белоруска Анастасия Шкурдай завоевала золото на втором этапе своей коронной дистанции в 200 метров. Беларусь Юрий Кравцов стал призером Кубка мира по полевой стрельбе среди юниоров, который проходит в немецком городе Зуль. Наш спортсмен завоевал бронзовую медаль в стрельбе из пневматического пистолета. В финале с участием 8 лучших стрелков по итогам квалификации Кравцов набрал 218 очков. Победу с результатом 241 балл одержал россиянин Иван Семенихин. Серебро взял Имандос Бектенов из Кыргызстана. 3 белорусские спортсменки стали победительницами юниорского турнира по боксу Кубок Гейдара Алиева 2025, который прошел в столице Азербайджана Баку. Медали высшей пробы на соревнованиях завоевали Елизавета Копыл, Вера Диденко и Дарья Кравцова. В финале турнира в весовой категории до 54 килограммов Копыл победила Асилу Мурдаалиеву из Узбекистана. В решающем бою в весе до 60 килограммов Диденко была сильнее хозяйки ринга Айнур Измаиловой, а в поединке за золото в
категории до 70 килограммов Кравцова нанесла поражение еще одной представительнице Азербайджана Гизбас Юсубовой. Гандболисты минского СКА сравняли счет в серии за золото чемпионата Беларуси 1-1. После недавнего выездного поражения с разницей в 8 мячей минчане были настроены очень решительно и выиграли первый тайм со счетом 19-6. Однако после перерыва более опытные гости сумели собраться и к окончанию второго тайма догнали армейцев 27-27. Все решилось в серии после матчевых пенальти, в которой удачливее оказались хозяева 33-32. В субботу, 24 мая, соперники второй раз встретятся на паркете Брестского спорткомплекса «Виктория». В золотой серии женского первенства действующим чемпионкам гандболисткам БНТУ «Белаза» для сохранения титула осталось выиграть один матч у Гомеля. Третий поединок пройдет 25 мая в Молодечно.